Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Моцна пашкоджаны транспарт і вялікая колькасць пацярпелых. Пад Менскам адбылася аварыя з удзелам фуры і маршрутнага аўтобуса. Авария адбылася на Смелавіцкім тракце каля крамы Белмаркет. 55-гадовы кіроўца пасажырскага аўтобуса уехаў цяжкавік Вольва, што стаяў на абочыне. Паведамляецца, што на месцы аварыі працавала 8 хуткіх і 2 пажарныя машыны. Паводле папярэдніх звестак 20 асобаў, з якіх двое непаўнагадовых, з траўмамі рознай ступені цяжкасці шпіталізавалі ў 7 сталічных больніц. Пасля ДТЗ з боку пасёлка Сосны ў кірунку вуліцы Сяліцкага пэўны час былі заторы. У Віцебску аднавілі ацяпленне ў кватэрах. Прычынай таму стала халоднае надвор'е. У сувязі з прагназаваным паніжэннем сярэднесудневай тэмпературы вонкавага паветра ніжэй за 8 градусаў на распараджэнне гарвыканкаму аднаўляецца падача цяпла ў кватэры віцеблянаў і на аб'екты сацыяльнага прызначэння. Ацяпляльная сістэма будзе працаваць у гэтак званым рэжыме прапальвання. Згодна з прагнозамі сіноптыкаў, тэмпература ніжэй за 10 градусаў захаваецца ў Віцебску больш як 3 дні запар. Зборкі меню ў Беларусі ператвараюцца ў пэўны від спорту. Чарговая акцыя адбылася пад Шкловам. Гэтым разам на сельгаспрацы адправілі хакейны клуб «Магілёў». Паведамляецца, што спартоўцы прыбралі камяні на 3 вялікіх полях. Передаю привет Арсению Матлахову. Мы с ним сейчас работаем вместе. Это мой напарник. Учора аналагічныя задачы выконвалі вучні 7-11 класаў адной з горадскіх школаў. Дзеці збіралі камяні на полях адкрытага акцыянернага таварыства «Горадскае». Менш чым за сотні беларусы закрылі збор, абвешчаны украінскім блогерам Александром Рыкавым. Больш за 45 000 долараў пойдуць на 100 дронаў для палка Кастуся Каліноўскага. Камандзір палка звярнуўся да суайчыннікаў. Мы ўдзячны кожнаму і кожнай, хто долучыўся да збора на 100 дронаў палку Каліноўскага. Дзякуй за ваше адзінства. Разам з вашай падтрымкай наш баявы дух узмацняецца. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Анжеліка Боры сустракалася ў калоніі з Анджэем Пачобутам. Пра гэта былая палізняволеная распавяла на сустрэчы з прэзідэнтам Польшчы Анджэем Дудам. Паведамляецца, што сустрэча Боры з Пачобутам адбылася ў Новаполацкай калоніі, дзе палітвязень адбывае 8-гадовы турэмны тэрмін. Дазвол на яе правядзенне даў асабіста Александр Лукашенко. Паведамляецца, што сустрэча Боры з Пачобутам адбылася ў Новаполацкай калоніі, дзе палітвязень адбывае 8-гадовы турэмны тэрмін. Дазвол на яе правядзенне даў асабіста Александр Лукашенко. Сёння ж беларуска-польскі журналіст адзначае сваё 51-годдзе. Гэта ўжо 4-ты дзень народзінаў, які Пачобут сустракае за кратамі. Паводле праваабаронцаў, апошнім часам стан палітвязня моцна пагоршыўся. Яго змяшчаюць у карцер, не перадаюць неабходных лекаў і перадачаў, а таксама блакуюць ліставанне з роднымі. Анджэй займаўся гістарычнымі даследаваннямі, ушанаваннем памяці гістарычных важных падзей, у тым ліку, ці можа перадусім арміі Краёвай, і за гэта ён атрымаў свой прысуд. Гэта абсолютна безглузда, гэта бессэнсоўна, но такая сёння рэчаіснасць, такая сёння ідэалогія, такая сёння афіцыйная лінія партыі, скажем так, у Беларусі. Не толькі ЗША, Канада ўвяла новыя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. У спіс трапіў 21 грамадзянін Беларусі. Паводле канадскага ўраду санкцыі ўводзяць у дачыненні фізічных асобаў, якія датычныя да затрымання беларусаў падчас пратэстаў 2020-га, а таксама да жорсткага абыходжання з палітзняволенымі ў беларускіх турмах. У прыватнасці гэта кіраўнікі калоніі, суддзі, працаўнікі міліцыі і пракуратуры. Гэтак падсанкцыйным асобам замарозіць актывы ў Канадзе і забароніць уезд на тэрыторыю краіны. У Польшчы знайшлі больш за 500 000 пачкаў беларускіх кантрабандных цыгарэтаў. Іх перавозіў 52-гадовы літовец. Фуру спынілі ў падляшскім ваяводстве. Паводле дакументаў цяжкавік мусіў перавозіць пластыкавыя вырабы. Аднак пры больш дэталёвым даглядзе службоўцы знайшлі 520 000 тытунёвых вырабаў. Згодна з падатковай службай, калі б цыгарэты трапілі на нелегальны рынок, краіна страціла б каля 3,5 мільёнаў долараў. Супраць кіроўцы завялі крымінальную справу. Яму пагражае да 10 гадоў зняволення. З прычыны паводку ў Арэнбургскай вобласці Расіі загінулі як мінімум 5 чалавек. Пра гэта заявіла расійскае выданне «Важныя історыі». Раней расійскія ўлады сцвярджалі, што ў выніку затаплення ахвяраў няма.
Эвакуацыю абвесцілі ў 2 раёнах Цюменскай вобласці. Паводле мясцовых уладаў узровень вады ў рацэ Ишим толькі павышаецца. Ёсць верагоднасць прарыву дамбаў. Вы все знаете об опасности. Собирайте ценные вещи. Немедленно выезжайте в безопасное место к родственникам или в ПВР. В пунктах временного размещения мы обеспечим вас всем необходимым. У Капенгагене загарэлася найстарэйшая ў свеце біржа, будынку каля 400 гадоў. Паведамляецца, што апошнія некалькі гадоў біржа была на рэстаўрацыі. Улады гораду планавалі аднавіць арыгінальны фасад будынку. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.